Што азначае адстаўка і новае прызначэнне Віктара Лукашэнкі адразу пасля вяртання Сочы яго таты Александра? Пра гэта мы паразмаўляем з аналітыкам Украінскага інстытуту будучыні Ігорам Тышкевічам. Добрый вечар, спадару Ігор. Добрый вечер. Вось все мы заўважылі, што Віктара Лукашэнкі знялі з пасады памочніка прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы, але ўжо мала хто заўважыў тое, што ён атрымаў у падарунку звання генерал-маёра. Што гэта азначае? Ці фактычна Віктар Лукашенко губляе сваю моц як такога чалавека, які займаўся сілавым блокам? Ну, и одно, и другое не означает ничего. Потому что у размовах вокруг Виктора Лукашенко нема отказа на ключевое питание. Ці сышоў ён з пасады кіраўніка міжведамчага савета спецыяльных падраздзяленняў. А што гэта за савет? Што гэта за савет, бо гэта малавядомая структура? Так, гэта вельмі малавядомая структура, паколькі яна гэта координацыйная структура альбо парасолькавая структура атраду спецназа, незалежна ад ведомаснага падпарадкавання. Яна была створана, калі не памыляюсь, дзесьці на мяжы 8-9 года, і ад пачатку узначальвае Віктар Лукашенко. Фактычна, незалежна ад таго, якім ведомстве знаходзіцца атряд спецназу, на пачатку проста іх камандзіры сустракаліся, скажем так, на рэгулярных паседжаннях такой координацыйнай рады. А пасля быў рэфармаваны ў міжведамчы савет спецыяльных падраздзяленняў. У прэсе вельмі мала ўзгадак, таму што першы пра координацыйны савет, яшчэ калі гэта называлось так, пару раз спрабавалі пісаць у ведомственным часопісе Міністэрства абароны. Пасля гэтай публікацыі да майго здзіўлення зніклі, таму што я на іх спасылаўся. А апошні раз гэта ўзнікла ў інтэрв'ю самога Віктара Лукашенка Савецкай Беларусі на пачатку 2020 года, дзе ён сярод іншага крышку распавёў, чым займаецца. То бишь зараз, са слоў Віктара Лукашенка, гэта цэнтралізаваны падыход да ўзбраення, вайсковай падрыхтоўкі і таго, што расійская мова называюць слажванне атраду спецназа. І калі па папярэдніх дадзеных, хто туды ўваходзіў, то ёсць ядро, так званае ядро, гэта служба бяспекі прэзідэнта, гэта памежны спецназ, а сам, дарэчы, вельмі сакрэтная цікавая арганізацыя. З МВС гэта Алмаз і Собор. Ну і плюс па-за ядром яшчэ, скажем так, на арбіце гэта спецпрызначэнцы з Марыйнай Горкі, асобныя роты, які раскіданы па абласных цэнтрах. Ну, в прынцыпе, і плюс яшчэ аператыўнікі таго ж самага УАЦ. І, в прынцыпе, вось гэта агульны такі сілавы, або такі баявы блок, таму што калі ацэньваць прыкладную колькасць гатовых байцоў, то гэта дзесьці не менш за 2000 чалавек. Прычым гэта 2000 незвычайных салдат, яшчэ раз, спецпрызначэнец, напрыклад, ад групы А КДБ. Ён все ж таки па ўзроўню падрыхтоўкі, ўзбраення, па ўзроўню, скажем так, устойлівасці ў стрэсавай сітуацыі на парадак вышэйшы за афіцэра звычайнага мотастралковага падраздзялення. І пытанне ў тым, што гэта структура, дзе 2000 людзей менавіта такіх. Дык можа, вось генерал-маёр будзе прасцей кіраваць такім падраздзяленнем, то бок ён будзе мець большы аўтарытэт, бо папярэдне, здаецца, ён быў капітанам, так? Давайте так, калі казаць пра каардынацыю між спецпрызначэнцамі, то ў прынцыпе Віктар Лукашенко не так меў пэўны аўтарытэт, ён яго не губляў, таму што гэта структура напалову фармальная, і нефармальны аўтарытэт ён не залежыць ад колькасці зорачак на пагонах ці іх выгляду. Таму для мяне вельмі цікава ў гэтым шуме якраз такі лёс Лукашенка і гэтага міжведамственнага савета. Таму што калі ён адтуль не сышоў, то нічога кардынальна не змянілася. То бок, навошта вось гэтая паказуха была, навошта яго прыбралі з гэтай пасады памочніка прэзідэнта? Каму гэта патрэбна? Ці гэта было патрабаванне Крымля, бо гэта адбылося адразу пасля таго, як Александр Лукашенко вярнуўся з Сочы? Я не думаю, што міжнародны алімпійскі камітэт, што нацыянальны алімпійскі камітэт гэта такое рэзкае патрабаванне Крымля там. Гэта могла быць проста звычайная інфармацыйная акцыя для адцягнення ўвагі. Гэта могла быць дэманстрацыя, пачатак проста такой піар-кампаніі, што кшталту Лукашенко ж за ўладу не трымаецца, маецца на ўвазе старэйшы
Ну, і так далей. Таму тут варыянтаў на самой справе багата. Пытанне не ў тым, як гэта ўспрымаць, пытанне, ці змянілася нешта па сутнасці. От пакуль што адказу на яго я не маю, таму што я не маю адказу на ключавое пытанне, што з міжведомственным саветам. А на каго зараз Александр Лукашенко ставіць вось у гэтым сілавым блоку? Ці ўсё ж такі вось гэтай ключавой фігурай застаецца вось найбліжаны старэйшы сын Віктор Лукашенко, ці ўсё ж такі змяняецца прыярытэт тут? Давайте расставим кропкі над «і» па задачах. Вось калі мы берем атрады спецназа, гэта не тыя сілы, якія будуць ганяцца за дэманстрантамі. Часткова так, яны прыцягвались у жніўні месяцы, але хутчэй за ўсё праз камандзіраванне пэўных групаў байцоў. Цалкам сама сістэма яна не была задзейнічана. Такія сістэмы ствараюцца на выпадак збройных правакацый, аналагічных, допустим, донбасскаму сцэнарыю в Украіне, калі захоплівалі горад Славянск. Таму станам на сёння гэтая структура, яна стаіць асобна. Яна можа быць задзейнічана, можа быць стаць ключавым фактарам у выпадку, калі нешта здарыцца з самім Лукашенко. Уявіце, што Лукашенко просто няма. І атачэнне пачынае высвятляць адносіны, хто пераймае кіраўніцтва. Альбо нейкія узброеныя правакацыі, альбо спроба знешняй узброенай правакацыі, прычым тут незалежна з захаду ці ўсходу, гэта такія структуры ствараюцца для таго, каб страляць ва ўсе бакі. Прашу прабачэння за цынізм. Таму у такіх варунках эта структура можа быць задзейнічана. А калі казаць пра менавіта вулічную палітыку альбо спробу придушыць масавыя пратэсты, тут зусім менш. Тут якраз такі ідзе ніжняе звено, тут ОМОН, тут структуры МВС і больш прафесійныя байцы. Гэта хіба што у якасці такой, калі можна сказаць, маральна падтрымкі для вось гэтага нізавога звена. Але пры гэтым у выпадку абвастрэння крызіса такія структуры, хаця б з пункту гледжання наяўнасці у іх структурах, у іх складзе групаў контрвыведкі, наяўнасці групы аператыўна-шыковай дзейнасці, яны могуць проста заняцца нейтралізацыяй найбольш актыўных, допустим, ці то праціўнікаў. Я не думаю, што праціўніка ўлады, колькі у выпадку падрыхтоўкі сілавога варыянта, усё адно якой групай якраз такі ініцыятараў. На гэтым тыдні звярнула маю ўвагу і таксама такая актывізацыя вакол тэмы будавання партый у Беларусі. Вось, напрыклад, Беларусь можа стаць партыяй народнага адзінства. Таксама спадар Воскресенскі заявіў пра тое, што будзе ствараць партыю, вось зацытую, на аснове вовремя остановившихся активистов протестов. Вось што азначаюць гэтыя рухі і хто імі кіруе? Гэта лагічны працэс, які, у прынцыпе, ён чытаўся, ён быў прагназаваны. Давайте узгадаем нашумелае відэо Бабарыка, якое было апублікавана, калі сам палітык, уже можна сказаць, і не банкір, сидзеў за кратамі, што на выбарах мы не победили, но будем строить партию. Гэта разлік на будучую палітычную рэформу у Беларусі, калі будзе ўзмоцнена роля палітычных партый. Справа ў тым, што сёння само партыйнае будаўніцтва у Беларусі, можна сказаць, не пачыналася. І калі ўжо запускаць такую палітычную рэформу, а яна з аднаго боку патрэбна для таго, каб пэўнай мераю даць выпуск пары для пратэсных настрояў, а з другого боку гэта патрабаванне той же самай і Масквы, дарэчы, то тут ёсць інтарэсы атачэння Лукашенко, стварэнне некалькіх палітычных праектаў, якія перацягнулі на сябе электаральнае падабанне людзей. Гэта інтарэс Расійскай Федэрацыі, таму што Расія таму і настойвае на партыйным будаўніцтве, на партыйнай сістэме, таму што для важна мець структураванае сваё крыло. І улічваючы, што сёння ідзе поўнае зацісканне гаек у палітычнай сферы, то натуральна, што стартаваць палітычныя праекты могуць альбо тыя, хто атрымаў адмашку і дазвол ад адміністрацыі прэзідэнта, альбо тыя, хто мае дах у выглядзе Расійскай Федэрацыі. Пазней, бліжэй да восені, магчымы старт і іншых праектаў. То бок, вось мы бачым, што ўсё ж такі гэтая палітычная рэформа будзе, але рэальна аддаваць уладу, ці вось гэтая аперацыя «Пераемнік» тут хутчэй не даводзіцца чакаць, так? А навошта аперацыя «Пераемнік»? Ён можа нават сысці, таму што я схіляюсь больш да такого варыянта, як казахскі альбо іранскі варыянт.
Тому що ну не дарма, по-перше, зверніть увагу на дві речі. Перше, це розмова про Всебелорусский народний сход як конституційний орган, який мусить у будучині глядзець на дотримання Конституції і займатися зменами Конституції. Тут вельмі важна некалькі аспектаў. Першы, заявілі, што гэты орган будзе пастаянным, але пры гэтым на грамадскіх пачатках. Але калі мы маем стала працуючы орган, патрэбна нейкія стала працуючыя структуры, там прэзідыум і так далей. І ў выніку, што мы у выніку тых, хто ў прэзідыуме, яны будуць кіраваць стратэгічнымі накірункамі развіцця Беларусі. Яны не будуць займацца тактыкай, там бюджэтам і так далей. Але знешняя палітыка, змены прыярытэтаў, змены Конституцыі, гэта все мае праходзіць такім разе праз Всебеларускі народны сход. І калі там, напрыклад, старшыня прэзідыума будзе Лукашенко, от да яго прыйдзе новый вариант Конституции, давайте без ВНС обойдемся. Ну, натурально, сход проголосует супраць. И это казахский вариант. Другой вариант, это больше ближе до иранского варианта. Другой вариант ближе до казахского, это то, что так само началось адносна недавно. Размова про реформование и узмацнение Совета Бяспекі. Тут нават не трэба менять систему. Тут трэба просто зрабіць персанальна прадстаўніцтва ў Савеце Бяспекі, што зараз пачалось з КДБ, АМУСам і так далей, не па пасадзе персанальная, зрабіць для адной асобна ўзятай персоны статус і зрабіць немагчымасць зняцця. А Савет Бяспекі, он паводле нават цяперашняй нарматыўкі, ён мае права займацца амаль усім. Вось другі варыянт. Зразумела. Спадару Ігор, вось з'явіўся даклад Freedom House, такі даклад аб свабодзе, дзе Беларусь заняла месца, ну, недзе паміж Узбекістанам, Йеменам і сектарам Газа. Што, канешне, нас абсалютна не суцішае, але вось хачу заўважыць адзін з радкоў гэтага даклада, дзе эксперты пішуць пра тое, што змена ўлады мірным шляхам у Беларусі немагчымая. Ці вы вось пагаджаецеся з гэтымі высновамі экспертаў Freedom House ці не? Давайте разделим, что мы разумеем под зменой улады. Змена улады ці змена системы. Это две розныя рэчы. Потому что, калі мы просто говорим про змену улады, давайте здымем Лукашенко. Ну окей, давайте поставим Лукашенко, але больш маладога, на ту ж самую систему. Но в таким выпадку, даруйте, вы не в Беларуси, я не в Беларуси, мы в Беларусь не вернемся при житті, потому что больше молодый Лукашенко, он банально долю проживе. А другая речь – это змена системы. Поступовая трансформация системы в Беларуси будет незалежно от того, хоче Лукашенко гэтага ці не. Нават з пункту гледжання того, что ядро протестных настроек сегодня это прикладно миллион насельніцтва. Миллион на 9,5 миллионов насельніцтва – это вельмі шмат. І держава альбо не трансформуе палітычную сістэму, альбо яна развальваецца. Трэцяга не дано. Таму, калі казаць пра хуткія змены персанальныя, змены ўлады, мірным шляхам не. Калі казаць пра трансфармацыю сістэмы і на пэўным моманце змену, тым ліку персаналі праз кампраміс альбо праз ціск, адназначна так. Пытанне, хто чаго хоча. Для того, хто хоче стаць новым Лукашенко, гэта кепскія навіны. Для того, хто хоче змену палітычнай сістэмы ў Беларусі, гэта, магчыма, неблагія навіны. Ну і гэтым вось адносна пазітыўным акцэнтам я хочу скончыць нашу размову. Дзякуй вам вялікі. Ігор Тышкевіч быў маім гаспадарства госцем.